21 чэрвеня ў маляўнічым аграгарадку Цімкавічы прайшло літаратурна-музычнае свята «Цімкавічскія вытокі». Цёплы летні дзень сабраў разам вялікую колькасць гасцей, турыстаў, пісьменнікаў, майстроў народнай творчасці. Сярод натоўпу я заўважыў асобу, якую цяжка не пазнаць, вядомую беларускую пісьменніцу Кацярыну Хадасевіч-Лісавую. Першыя літаратурныя спробы Кацярына зрабіла яшчэ ў 10гадовым узросце. Сёння ж яна адна з самых яскравых постацяў сучаснай беларускай дзіцячай літаратуры, хоць у яе творы ёсць месца і для сур'ёзных дарослых тэм. У свядомасці яе прыхільнікаў яна ўжо даўно не проста аўтар, а літаратурная фея. І гэта не толькі дзякуючы вытанчанаму ўбранню, чараўнічай палачцы і яркім стыкерам з казачнымі героямі, які яна прыносіць на сустрэчу з дзецьмі. Гэта здольнасць натхняць, сапраўдная магія. Бо менавіта дзякуючы ёй многія сучасныя дзеці адкладаюць смартфоны і бяруць у рукі кнігу. Сёння мы пагутрам з гэтай незвычайнай жанчынай, каб яшчэ глыбей зразумець, адкуль бяруцца яе натхненне, светлыя ідэі і тая невытлумачальная казка, што жыве на старонках яе кніг. Кацярына Станіславовна, добры дзень. Добрый день. Скажыце, калі ласка, на пару нашых пытанняў. З вялікім задавальненнем задавайце. Як вы прыйшлі да пісьменніцтва? Што вас падштурхнула? Ну, пэўна, так прямо крочыць, каб да гэтага прыйсці, можа, і немагчыма. Так складвалася маё жыццё. З маленства я вельмі любіла прыдумваць розныя гісторыі, расказваць іх сваім сябрам, занатоўваць. І вось гэта дзіцячае захапленне, любімы занятак перарасло потым у прафесію. Я стала дзіцячай пісьменніцай і ад гэтага вельмі шчаслівы чалавек. Якая з вашых кніг для вас асабліва значная і чаму? Вельмі складанае пытанне, таму што з усіх кніг вылучыць адно абсалютна немагчыма. Яны такія розныя, у іх розныя героі, у іх розныя сюжэты. Пэўна, я люблю кожную сваю кнігу, і калі з'яўляецца новая, то гэта можа вось такая адметная, асаблівая радасць, як нейкі новы твор, новае жыццё нават можна сказаць, таму кожную кнігу люблю вельмі. А ці ёсць у вас любімы жанр? Ну, канешне, гэта дзіцячая літаратура, і ў самім жанры мне падабаюцца касмічныя тэмы. У мяне шмат чароўнай гісторыі пра нашы беларускія балоты. У мяне ёсць міфалагічныя сюжэты. Таму зноў вось пачынаю разважаць услых і разумею, што вылучыць нешта канкрэтнае таксама вельмі няпроста. Зразумела. А як нараджаюцца вашы сюжэты? Адкуль вы чарпаеце натхненне? А гэта вялікая таямніца, прычым нават для мяне, таму што гэта такая тонкая няўлоўная матэрыя, якую немагчыма патлумачыць. З'яўляюцца героі, сюжэты. Часам мне здаецца, што пісьменнік падобны да нейкага правадніка. Вакол нас лунаюць самі сюжэты, знаходзяцца героі. І толькі творчыя людзі могуць іх пачуць, зразумець і расказаць пра гэта ў сваіх творах іншым людзям. А вашы героі бяруць пачатак з рэальных людзей ці цалкам выдуманыя? А бывае па-рознаму. Я працую ў школе, у Ждановіцкай сярэдняй школе, і часам вучні нашай школы могуць стаць прататыпамі, такое было і не раз. Але ў асноўным у мяне выдуманыя персанажы, той же Бухуцік, іншапланетны хлопчык, лісачка-красунечка, якая жыве ў дзівосным лесе. Але я лічу, што калі пра іх напісана, то яны сапраўды існуюць. Пра якое герой цяжэй за ўсё было пісаць? Ох, таксама такое пытанне вельмі неадназначнае. Цяжэй? Не, няма адказу на гэта пытанне. А як вы будуеце свет у вашых кнігах? Ці цяжка пісаць дэталізацыю? Не вельмі, я б сказала, цяжка, таму што гэта ўсё існуе ў маім уяўленні, мне толькі трэба гэта занатаваць. Часам бывае ўвогуле, што сюжэт прадумваецца першапачаткова, але калі пачынаеш пісаць, ён ідзе па нейкаму уласнаму сцэнарыю і можа змяніць кнігу да зусім іншай.
А якія аўтары ці кнігі менавіта паўплывалі на вас? Ох, розныя. У дзяцінстве я вельмі любіла чытаць беларускія народныя казкі. І ўвогуле ўсе кнігі мае былі па-беларуску. Пра гэта клапацілася моя бабуля Яўгенія, якая набывала розныя казкі народаў свету, але абавязкова перакладзены на беларускую мову. Таму і кіргізскія казкі я вельмі любіла чытаць. Уладзіміра Машкова вельмі любіла чытаць. Канешне, калі крыху падрасла, і па сёння Караткевіч, мой любімы пісьменнік, і вершы Богдановича, і замежная літаратура, канешне, таксама, і пра Нільса, і што там сходу яшчэ згадаць. І той же самы, ну, не ведаю, хто яшчэ з любімых герояў замежнай літаратуры быў. Гэта ўсё так складвалася, чыталася, недзе стварала глебу, каб потым развівалася ўласная фантазія. А каб патрэбна было дабраць адну кнігу, якую вы параілі? Са сваіх параіць? Не, з усіх. З усіх увогуле. Дзіцячую, што трэба прачытаць кожнаму дзіцяці? Не, кожнаму чалавеку ўвогуле. Кожнаму чалавеку ўвогуле. Якія складаныя пытанні вы мне сёння задаеце, на якіх адназначных адказаў так і не прыдумаеш. Ну, давайте пачнем з класічнага, з вялікай крыніцы мудрасці. Гэта ўсё ж народныя казкі. У нашым выпадку гэта беларускія народныя казкі. Так. Зразумела. А адкажыце, ці ёсць у вас якія-то асаблівыя рытуалы перад тым, як сесці пісаць? Не, такіх рытуалаў асаблівых не існуе. І ўвогуле гэта не вельмі добрая звычка, як мне падаецца. Бо калі рытуал парушыцца, можна нічога не напісаць. А дзе і калі вам лепш за ўсё пішацца? Гэта можа надарыцца ў любы момант, у любым месцы, напрыклад, у дарозе ці вечарам, калі ўжо збіраешся спаць, а там новы сюжэт, якой там спаць, сядай, працуй. Творчы крызіс бывае? Спадзяюся, што не. Ведаеце, няма часу пра гэта падумаць. Я лічу, што такім часам, калі не зусім, не то што пішацца, не стае часу, таму што я працую ў школе, у мяне ёсць сям'я, таму часам бывае, што проста не зусім хапае часу. Але час на творчасць я стараюся знаходзіць заўсёды. Калі б не пісьменніцтва, чым вы займаліся? Я ў дзяцінстве марыла стаць настаўніцай, і гэта мара збылася. Думала пра тое, што хацела б працаваць журналістам, альбо у тэатры, на сцэне. І пару слоў пра цімкавіцкія вытокі. Гэта цудоўнае свята, я не першы раз тут. Асаблівае месца на зямлі, якая падарыла беларускаму народу такога адметнага пісьменніка Кузьму Чорнага. Гэта своеасаблівае месца сілы, куды трэба абавязкова прыязджаць, каб бываць у гэтым доме, каб сустракацца з мясцовымі чытачамі. І вельмі прыемна, што тут цікавяцца кнігамі і збіраюць на гэта свята тыя, хто любіць нашу беларускую літаратуру. Так што ў наступным годзе кожны раз я запрашаю ўсіх беларусаў і гасцей нашай краіны пабываць на цімкавіцкіх вытоках. Дзякую вам вялікі.